и от Бога разъедала душу шматгадовая ржа. Але вочы Христа испагадна і строга на мяне нечакана зірнулі з крыжа. А куды ж ты ўцячэш зноў грэху спакусу? Пранікаў проста ў сэрца Христовы пагляд. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. А куды ж ты ўцячэш зноў грэху спакусу? Пранікаў проста ў сэрца Христовы пагляд. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. Лускова ржа почала і знямогу, я долю спакусе душу не аддам. Тут я адгукаюся вечнаму Богу на пытанне спрадвечнае, дзе ты Адам? А куды ж ты ўцячэш зноў грэху спакусу? Пранікаў проста ў сэрца Христовы пагляд. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. А куды ж ты ўцячэш зноў грэху спакусу? Пранікаў проста ў сэрца Христовы пагляд. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. А куды ж ты ўцячэш зноў грэху спакусу? Пранікаў проста ў сэрца Христовы пагляд. Сам не ведаў, чаму я паверыў Ісусу і вярнуўся як сын заблуканы назад. Аминь. Аминь. Дякую. Кого? Да. Может быть, как это свет трохмерный, ляціць кудись і быццам так. Без дым, без добра, без святости, без веры, без батьковской любови верной. Не может быть, как это свет был прах. Не может быть, как это свет был прах. Не может быть, не может быть, не может быть. Не может быть, как огненная сила, небесы, что пронизывает светло, как правды животворной не утаила.
машине, за всім, що відшиває наш шаблон, що бачим ми цяльозними очима. Я не верю в духу, а чисте машина.